Кімано раней так называлі ўсякая дзень, усяляк. Пасля, каб адрозніць ад заходняга строя, пачалі называць так японскі традыцыйны халат прастакутнага крою. Дарэчы, фанаты японскай культуры дзеляцца на дзве групы. Адны абразяцца і, мабыць, у вас плюнуць, калі вы скажаце, што кімано гэта халат. А чальцы другой групы ведаюць, што кімано гэта халат. А хутчэй комплекс халатаў магло быць да 12 слаёў. Пры гэтым традыцыйны японскі строй не выкарыстоўвае гузікаў. Слаі шчыльна адзін на адзін заворваюцца і паступова фарміруюць прастакутны сілуэт японскай жанчыны. Прыёмы камбінавання колераў і фактуру тканіны гэта асобнае мастацтва. Такім чынам, кімано гэта вельмі складаная штука. Ягоныя асаблівыя правілы нашэння мяняліся ў Японіі ў залежнасці ад эпохі, статусу ды багацця носьбіта і самае галоўнае падставы нашэння.